Израиль и США атаковали Иран. Уладзімир Зеленскі выказаўся пра нашу краіну ў вечаровым звароце. Беларусам пачнуць выдаваць электроннае бальнічнае. Гэтыя і іншыя навіны ў кароткім выданні навіну на Белсаце. Вітаю. Израиль и США пачалі маштабную вайсковую аперацыю супраць Ірану. Самалётамі і крылатымі ракетамі атакавалі Тегеран, шэраг іранскіх гарадоў і вайсковыя аб'екты. Міністр абароны Израилю назваў атаку прэвентыўным ударам. Удзел Злучаных Штатаў пацвердзіў Дональд Трамп. У сваёй сацыяльнай сетцы Truth Social ён выклаў 8-хвілінны ролик, у якім прыгразіў знішчыць пагрозу ад іранскага рэжыму і звярнуўся да іранскіх вайскоўцаў. Чальцам корпусу вартаўнікоў ісламскай рэвалюцыі, узброеных сілаў і ўсёй паліцыі. Я кажу сёння ўвечары, што вы павінны скласці зброю і мець поўную недатыкальнасць, або наадварот сутыкнуцца з немінуючай смерцю. Дык складзіце зброю. Да вас будуць ставіцца справядліва, з поўнай недатыкальнасцю. Інакш вам пагражае немінучая смерць. Нарэшце, вялікаму гордаму народу Ірана я кажу сёння ўвечары, што гадзіна вашай свабоды ўжо блізкая. Заставайцеся ў сховішчах, не пакідайце сваіх дамоў. На вуліцы вельмі небяспечна. Бомбы будуць падаць паўсюль. У соцсетках публікуюць шматлікія відэа з атакаванымі аб'ектамі ў Іране. СМІ пішуць, што мэтай было забойства прэзідэнта Пазашкіяна. Як паведамілі ўлады рэспублікі, кіраўніцтва не пацярпела, а духоўны лідар Хаманеі ў бяспечным месцы. Тым часам Іран і Ізраіль закрылі паветраную прастору. Паводле крыніц медыю аперацыю рыхтавалі некалькі месяцаў. І яна будзе больш маштабная, чым атака мінулым летам. Тым часам украінскае міністэрства замежных справаў рыхтуе кандыдатуру спецпрадстаўніка ў справах Беларусі. Пра гэта ў сваім вечаровым звароце заявіў прэзідэнт Украіны Уладзімір Зеленскі. Українські інтереси мають бути представлені. Украінскія інтарэсы павінны быць прадстаўлены на афіцыйным узроўні ў адносінах з супольнасцямі з тых краін, якія не маюць свабоды або знаходзяцца пад расійскім уплывам. Будуць змены ў дыпламатычным корпусе. Таксама МЗС рыхтуе кандыдатуры для прызначэння спецпрадстаўніка ў справах Беларусі і беларускай супольнасці ў Еўропе. Патрэбная больш актыўная палітыка. Потрібна більш активна політика. Фактычна, Зеленскі ўпершыню згадаў адносіны з дэмсіламі Беларусі ў звароце да народу. Раней прызначэнне спецпрадстаўніка ён гаварыў толькі ў размовах з журналістамі. А пра ягоную першую сустрэчу са Святланай Ціханаўскай ў афіцыйных каналах украінскага прэзідэнта увогуле не згадвалася. Тым часам кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка паведаміў, што накіраваў офісу украінскага прэзідэнта прапановы аб узмацненні санкцыяў у адносінах да рэжыму Александра Лукашэнкі. Ці маюць сэнс такія санкцыі, Павел Латушка патлумачыў у эфіры праграмы «Студыя Белсат». Прымяненне персанальных санкцый у адносінах да Лукашенка – гэта палітычны месседж Лукашэнку, што Украіна глядзіць на яго не на як прэзідэнта, што ён такім не з'яўляецца у вачах палітычнай улады Украіны. Гэта месседж для беларускага грамадства, той часткі грамадства, якое хоча пераменаў у Беларусі. Гэта месседж дэмакратычным сілам Беларусі, бо ён адначасова звяртаецца і да дэмакратычных сілаў і выказвае гатоўнасць прэзідэнта Украіны супрацоўнічаць. І гэта месседж еўрапейцам, што нельга паслабляць ціск на Лукашэнку. Таму тое, што зрабіла Украіна, і тое, што я накіраваў спадару Власюку, упаўнаважанаму прэзідэнта Украіны Владзіміра Зеленскага па санкцыйнай палітыцы, дарэчы, я накіроўваў яму прапанову яшчэ ў 2024 годзе. На жаль, мы тады не атрымалі адказа. Яно менавіта накіравана, гэтая прапанова, каб мы разам лабавалі прыняцце санкцый у Еўрапейскім Саюзе. Нягледзячы на спыненне транзіту беларускіх калійных угнаенняў, праз Клайпедскі порт летась правезлі амаль 1 мільён тоннаў грузу з Беларусі. Пра гэта піша літоўская тэлекампанія ЛРТ са спасылкай на ўласнікаў порту. Пры гэтым да ўвядзення санкцый у 2021 годзе праз порт праходзіла 12 мільёнаў тоннаў беларускіх грузаў. Пераважна гэта быў калій. Агулам грузы з Беларусі складалі да траціны аб'ёмаў клайпедскіх тэрміналаў. Цяпер паводле кіраўніцтва порт штогод недаатрымлівае каля 14 мільёнаў еўра прыбытку. Агулам за 5 гадоў страты перавысілі 50 мільёнаў еўраў. На гэтым тыдні Еўразвяз працягнуў санкцыі ў дачыненні да Беларусь калію і транзіту калію праз сваю тэрыторыю.
Беларусь с початку года нарастила продажи бензина ў Россию. Только за першы месяц 2026-го у соседнюю Украину поставили больше за 18 тысяч тонн палива, что ў 6 разоў больше, чем за такі ж перыяд летась. У лютым, паводле звестак Петербургской товарной биржи, объемы яшчэ подросли. Только за 20 дзён месяца праз пляцоўку продали уже 26 тысяч тонн бензину. Агулам жа летась поставки бензину с Беларуси ў Россию выросли ў 3 разы. Гэта звязана з атакамі ЗСУ по российских нафтаперапрацоўчых заводах, пра што іх вытворчасць падала. У сваю чаргу беларускія чыноўнікі запэўнівалі, што дэфіцыту паліва ў нашай краіне з гэтай прычыны не будзе. Столичная Дзяржаўтаінспекцыя правела контроль маршрутчыкаў на дарогах Менску, спраўджвалі тэхнічны стан транспарту і колькасць людзей у салоне. Падчас рэйду інспектары нагадвалі кіроўцам, што трэба быць уважлівымі на дарогах, не размаўляць праз тэлефон падчас руху і выбіраць бяспечную хуткасць. Таксама маршрутчыкаў заклікалі рабіць пасадку і высадку пасажыраў толькі на прызначаных для гэтага прыпынках. Сёлета ў Беларусі плануюць увесці электроннае бальнічнае. Пра першы этап лічбавізацыі дакументу расказаў міністр працы і сацыяльнай абароны Андрэй Лабовіч. Паводле чыноўніка, спачатку электроннае бальнічнае будуць даступныя толькі для цяжарных беларусак і тых, што нарадзілі. Пасля гэтага эксперыменту, са словах Лабовіча, урад будзе прымаць рашэнне о пашырэнні практыкі лічбавых дакументаў і на іншыя катэгорыі грамадзянаў. У сталічнай краме выкрылі махлярскую схему з гароднінай. Агуркі беларускай гадоўлі прадавалі як расійскія, па завышанай цане. Магазин продает огурец среднеплодный, как РФ. На самом деле это огурцы Республики Беларусь, которые должны стоить 7 рублей. Данные будут зафиксированы и отправлены нашим социальным партнерам. Інспектары сталічных прафсаюзаў указалі на парушэнне супрацоўнікам крамы. Тыя выправілі памылку і праз 2 гадзіны, калі прыйшлі з паўторным рэйдам, цана ўжо стаяла 7 рублёў 88 копеек. Парк высокіх тэхналогій справаздачыўся пра рост экспарту паслуг у мінулым годзе на 12%. Такую заяву зрабіла кіраўніца назіральнай рады ПВТ Ганна Рабова. Паводле яе словаў, аб'ём экспарту перасягнуў 2 мільярды долараў. У нас увеличилась численность как компаний, так и резидентов. У нас расширяется география, поэтому показатели хорошие. Но, естественно, это текущие показатели. Обстановка в мире все время меняется. Нам надо вырабатывать не только тактические какие-то решения, но предлагать нам совету и стратегические видения развития парка. З сярэдзіны года ў Гомельскай вобласці 8 апаратаў магнітнага рэзанансу томаграфіі перавядуць на кругладзённы рэжым працы. Пра гэта паведамілі ў Міністэрстве аховы здароўя. Як кажуць гомельскія чыноўнікі, увод у эксплуатацыю новых МРТ у Рэчыцы і Жлобіне ўжо дазволіў знізіць нагрузку і скараціць чэргі. Цяпер плануецца, што абследаванне стане даступным 24 гадзіны на сотні. Такім чынам улады разлічваюць зменшыць тэрмін чакання планавых даследаванняў з цяперашніх 40 дзён да 30. На гэтым я з вами развітваюся. Больш навінаў чакайце ад маіх калегаў у вечаровым эфіры «Аб'ектыву». Нагадваю пра магчымасць ставіць лайкі і каментары пад гэтым выданнем. Яны дапамагаюць нам пашыраць праўдзівую інфармацыю. Аднак дбайце пра ўласную бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.